Вітаем спадарства усіх на шыкоўным, мне падаецца, нон-стоп марафоне пад назвай Тудака. Вельмі прыемна, дарэчы, сёння знаходзіцца ў кампаніі арганізатараў, таму што вы зрабілі, па-першае, неверагодную працу, але яшчэ не час чыліць, таму што наперадзе у нас таксама яшчэ кавалак файнай праграмы чакаецца. Таму асобная падзяка накіроўваецца Насты. Адказую за вечорную праграму. Каце. А адказдай за ўсё. Павелу. Які тут блытаецца дзе-небудзь? У меня такое адчуванне стварылася за гэты перыяд, што ў любой незразумелай сітуацыі тут вымалёўваецца Павел і затыкаюся дзіркі на фестывалі. Наколькі гэта праўда? Не, вымалёўваецца Катя і затыкае дыркі. Праўда. Праўда, гэта праўда. Так, даражэнькі, да мяне в ogóle лепш не падыходзіць з ніякім пытаннем, таму што, па шчырасці, я не знаю шмат якіх адказаў. І гэта класна, што вось каманда пабудавалася так, што можна было гэту працу падзяліць, раздзеліць. Вядома, хто-то там узяў на сябе зашмат, хто-то там узяў за сябе занадта мала, як я. Але гэта ёсць адчувальная такая супольная праца каманды, і каб таксама гэта было ўсё зразумелае, тут мы сядзім у траіх, а каманда большая. Ну, толькі па зразумелых прычынах не ўсе тут будзем сядзець разам. Але фестываль стварае się супольна дзякуючы працы каманды, але таксама супольна дзякуючы вам. Дзякуючы беларускаму грамадству, у якім ёсць розныя людзі, розных прафесій, розным зацікаўленню. І гэта вы будуеце праграму. Прапануюць нам свой удзел у розным відзе. Тут маем нават 1163 дні вокал света. Цудоўна лекцыя пра падарожжа. І таксама праз тое, што вы ўзялі ўдзел у галасавалках, якія мы запусцілі ў гэтым годзе. Каця хутчэй за ўсё скажа пра гэта нешта болей. Выбачайце, ўжо проста вялікая стомленасць. Галасавалка у нас праходзіла па тэмам майстар-класаў, дыскусій, лекцый, чаго яшчэ, музыкаў, вядома, і яшчэ шмат чаго. Агулам, так, 7 такіх галасавалак мы праводзілі і атрымалі каля 7000 галасоў, што было класна. І зрабілі высновы і, падаецца, падрыхтавалі праграму такім чынам, каб усё тое, што перамагло, было ў праграме. Наколькі наогул для вас вынікі гэтага галасавання былі чаканымі? Для мяне асабіста было нечакана, што у галасавалкі, прысвечанай хіба майстар-класам, перамог майстар-клас па традыцыйнай кухні. Гэта было вельмі нечакана. І дыскусія самая цікавая была пра Падляшша. І, для мяне было нечакана, але мы на Падляшшы, таму хіба гэта... Я тут, калі казаць пра гэту Падляшша, толькі свае 5 копеек. Для мяне гэта таксама было нечакана, але з другого боку класна, таму што гэта толькі даводзіць, што 5 гадоў працы фэста давела да гэтага, што калі людзі прыязджаюць тут, яны разумеюць, што прыязджаюць не ў пустую прастору, а аднак прыязджаюць на зямлю беларусаў мясцовых і хочуць дазнацца болей. І тут моя рэфлексія, можаш яшчэ надалей. Так, мне агулам вось это две такія былі проста для мяне такія цікавосткі, што, так, вось людзі прагаласавалі. Проста было цікава і нечакана. Наста?
Я далучуся, што для мяне было вельмі цікава на тэму дыскусій, і гэта вельмі класна, таму што наша фундацыя знаходзіцца, мае сваю сядзібу тут на Падляшшы, і мы вельмі моцна працуем менавіта ў гэтай тэме, і падаецца, мы рухаемся дзесьці ў правільным накірунку, значыцца, наша аўдыторыя дзесьці падзяляе нашыя погляды. Так як я з'яўляюся рэжысеркай канцэртнай часткі фінальнай выступу музыкаў, для мяне тут, можна сказаць, таксама было нечакана. Мы размаўлялі пра тое, што мы возьмем першага, хто пераможа ў апытанцы, а нечаканасць моя заключаецца ў тым, што спадарства дырэкцыі сказала, чаму мы выбіраем першага, давайте возьмем 5. І гэта азначае, што дэмакратыя існуе. І я просто падтрымала, і самае важнае для мяне і ў нашай камандзе, што мы збольшага реально ўсё абмяркоўваем. Мы садзімся, і нам не кажуць, што будзе вось гэта, вось гэта і вось гэта, а мы реально садзімся, у нас планёркі па 4-5 гадзін, а то і цэлы дзень, і гэта выключна датычна фэста, і мы абмяркоўваем всё, які гурт будзе выступаць, хто прыедзе, як каму дапамагчы, з якой справай. Вось для мяне апытанкі з музычнай сферы былі больш цікавыя. Што для вас стала найбольшым выклікам падчас падрыхтоўкі менавіта гэтага фэсту? Jak zаўсёды, takim wyklиком jest finansowanie festu. Mimo tego, że u nas wielmi klasne partnery, w tym godzie nam udało się otrzymać patrynku i Beehive Białoruś przy finansowaniu Eurokomisji, i Ministerstwo Внутренних Spraw Polszczy, i Centrum Mieroszewskiego, i General Marshall Fund of United States, i Ministerstwo Внутренних Spraw. Obowiązkowo, тому що ми на Podlasie strategicznym partnerem zjawił się Urad Marszałkowska Uprawa Podlaskiego Województwa i ci Gorod Białystok, tak samo z dopomogą czy nadleśnictwa Waliły, tu znaczy Dzierżsłużba Lesów, ci samo ich gminy Gradok. Ale mimo tego, że kremiach woź tych основnych, u nas dodatkowo szmat innych partnerów, dowoli składana pobudować taki fest, jaki wymaga szmat środków. No my sztogod praktycznie prostoru zaczynają z nula. I kiedy my możemy rozliczywać tylko tam na naszą ścisłą komandę i u aposzli moment волонтерów, jakie robić wszystko, co wybaczycie i one realnie krutyje, ale jednak takie obmierzowane tam po swoim czasie ich i tak dalej, to no to chyba taki samy bolszy wyklik. Nie wiem, czy wy dziewczyny ze mną zgodne, czy nie. Ну, так, агулам так. Для меня был самый великий выклик. Это просто, ну, якби мне падаецца, што штогод мы намагаемся рабіць фестываль все больш, все якасней, але ресурсы все тыя ж, што тут я нават не пра фінансавы, а пра чалавечыя. І самы галоўны выклік это просто выжыць. Ну, правда, зрабіць максімальна класна, але ну, застацца ў якім-то нармалёвым псіхічным стане. No ale to znowu taki to widać zakruty, taki kruch, że komanda mała, tam już to nie ma finansów i to все просто. Спадарства, у вас таксама ёсць магчымасць сёння задаваць пытанні альбо дзяліцца сваімі меркаваннямі. Ого, chyba zaraz прилетить. Калі ласка, можна я перадам мікрафон? У нас сёння вельмі шмат мікрафонаў, яны як грыбы амаль што. Раз. Я са свайго боку хацеў бы вам падзякаваць. Для мяне было вельмі прыемна тое, што я напісаў, я расказваў тут пра падарожжа вокал свету, і мне было вельмі прыемная была камунікацыя з камандай, і я хутка запоўніў форму, мне вельмі хутка і апрувілі, і са мной скантактаваліся. Ведаеце, я ўчора размаўляў са сваёй дзяўчынай, і мы неяк так падумалі, што гэта мы цяпер беларусы трошкі як габрэі, як такая нацыя без краіны, хаця ўжо ў габрэяў ёсць краіна, у нас ужо амаль што няма.
І для нас гэта такое вельмі важнае месца сустрэчы, і для мяне было вельмі прыемна удзельнічаць тут. З пункту гледжання таго, што я сустрэў людзей, которых я не бачыў 5, 7, 10, 15 гадоў. І я вельмі ўдзячны вам як арганізатарам, і гэта маё пытанне пра наступныя планы, як вы разлічваеце, як будзе далей развівацца фэст, як вы гэта бачыце? Мне падаецца, што збольшага напрамак ўжо зразумелы, у які бок мы ідзем. Тое, што нам хацелася, то безумоўна рабіць фэст яшчэ больш якасным. І я тут маю на ўвазе і умовы для удзельнікаў, ale tak samo umowy dla nas samych czy dla wolontariów. Chciałoby się jeszcze mieć taką możliwość stworzyć больше takie prostory, jakie na przykład by podeszli pod kino. Tak? U tym chodzi, koniecznie było kino, no ale prosto to telik i tak dalej. Fajna byłoby tak samo mieć możliwość тут pokazywać teatralne postanówki u umowach teatra. Nie wiedu, dobawić больше dzion. Chciałoby się переконать Białorusów, że warto festiwal liczyć nie właśnie takiej krótkiej поездкой na wychodnie, ale prosto takim u siebie białoruskim letnikom. Wziąć admysłowo odpust na pracę, przyjechać tu i nie wiedu. Cały wieś tydzień na przykład, tak? Tu prosto siedzieć, razem tusować. Tego mnie przynajmniej osobisto chciałoby się, wiadomo, że komanda od razu każe, że o Boże, jak my to pociągniemy. Wszystko zależy od resursów i tu, kiedy kazać pro resursy, wielmi wiarygodne jest to, że możliwe, że to aposznia bezpłatna tutaka. Że chcemy uwieść kwitki u następnym godzie. Stawiamy to pytanie i będziemy namagać się, żeby one nie były wysokimi, ale jednak mi wydaje się, że fajne byłoby, gdyby byłby taki kwitok, gdzie każdy Białorus może liczyć to swoim realnym donatem, supolną taką skitkę i na to nasze miejsce supolne, bo гляdzicie, my tutaj jeszcze zapraszamy szmat różnych organizacji, dajemy im prostoru, żeby one z wami mogli sustrzec. Właśnie tych szmat aktywności, tak samo dziela tego, żeby ludzi, jak ich prowadzić, tak samo mogli siebie tu pokazać, jaka jest przychłoża i klasna nasza kultura u różnych swoich widach. I chciało się zrobić festiwal Supolna i właśnie taki kwitok może być takim samym prostym, lekkim unioskiem upadająca nasz jednak taki supolny festiwal. Згодна, толькі не на конт колькасці дзён. Пакуль. Альбо калі мы трошки, у нас былі такія думкі, калі мы трошки перацягнем фестываль і актыўна ўжо пачнем тусіць з канцэртамі ў чацвер, а ў нядзелю будзе спакойны дзень раз'езду, калі вы можете сабрацца і паспець дабрацца да Сіэтла, Кракава, Берліна і яшчэ якіх-небудзь класных гарадоў, дзе шмат беларусаў. Jeszcze pytanie? Добрый вечер. Дякую вам таксама вялікі за... Почекайте, мікрофон не працуе. Уже працуе. Дякую вам вялікі за гэты фестываль. Вельмі люблю яго. І вось вельмі да тэмы былі апошнія словы наконт нядзелі. Таму што сёння я ведаю, што многія людзі былі, можна сказаць, пакрыўджаныя тым, што сёння будзе такі, напрыклад, хедлайнер, як Наві Бэнд, выступаць у 9 гадзін вечара. А яны вымушаны былі з'ехаць на працу, каб ужо рыхтавацца, каб даехаць, бо зараз будзе цёмна, зараз там якісь жывёлы будуць выскакваць. Но людзі баяцца ехаць ноччу, гэта перад працай небяспечна. Вось, таму што вы на гэта можете сказаць, чаму у вас такая ідэя ўзнікла менавіта перад панядзелкам зрабіць гэта так позна канцэрт? Дзякуй. Вось, якраз толькі што я сказаў, што мы намагаемся, каб беларусы разумелі гэта, што мы хочам фестываль рабіць як летнік, што варта ўзяць отпуск на працы і прыехаць тут і спакойна прыехаць, патусіць і з'ехаць, не веду, напрыклад, у аўторак. Тое, што Наві Бэнд будзе ў нядзелю.
po pierwsze, my obwieścili, podaється 2 miesiące temu. Można było skłaść i dla pracodawcy lubую bumaszku na odpust. I nawet mało tego, wy sami wybrali na Wiband. Koniecznie my ich postawili tak samo u niedzielu. No, tak, krychu takim sposobem zwiernuć waszą uwagę na to, że warto zostać na niedzielu i wiertać się w poniedziałek. Але каб трошечки раней было, люди говорили, вось бы Słuchajcie, а koncerty шостай, nierealne, jeżeli jest велизарная scena, gdzie jest szmat światła, a to wszystko graje ciachem dnia, to w ogóle nie wygląda. І тым больш што канцэрты мы робім супольна з нашым галоўным медыапатранатам, гэта Белсат, і вы можете паглядзець гэты канцэрт вось сегодня ў жывым эфіры і пераканацца, што аднак трэба браць выходны не толькі на панядзелак. Я думаю, што на аўторак і на сераду і яшчэ застацца тут да выходных і дапамагчы нам прыбраць тэрыторыю фестываля. Напрыклад, не слухайце, бо рэальна цягам дня велізарна сцэна, шмат грошы на гэтую сцэну святло, а наві якраз яны в ogóle будуюць святловую драматургію, і ім казаць граць цягам дня, ну, таксама, а з другого боку, окей, хедлайнер хедлайнерамі, але пашана да астатніх, які выступаюць, што, а вот, мы застанем на Вібанд, а пазней валім. Ну, так, такое. Ці гэта адказ такі, які вас задавальняе? Я пакуль не ведаю, што сказаць. Дзякую за адказ. Ну, здагон, дарэчы, да трансляцыі. Скажыце, калі ласка, вось калі ўсё завяршаецца і у вас з'яўляюцца вольныя хвілінкі, ці пераглядаеце... Не з'яўляюцца. Окей, а ў лютым? Nie ma wolnych chwilinek. My już zaczęli pracować miesiąc temu na Tutaku 26. І яшчэ трэба сказаць, што, канешне, безумоўна, фестываль Тутака гэта наша флагманскае галоўнае мерапрыемства фундацыі, але апроч гэтага мы робім яшчэ шмат іншых і сацыяльных праектаў, падкастаў, усяго іншага, то бок праца не скончваецца ніколі. Гаспадарства, яшчэ пытанне ёсць. Ну, у мяне ёсць, напэўна, 2 пытанні. Ну, але ўсё адно, найперш, велізарная падзяка за тое, што вы робіце. Гэта нейкая такая вельмі важная прастора. Это як, ну, вось, для мяне так, сабраць расцярушаную па розных краінах Беларусь. Таму што тут можна сустрэць сапраўды беларусаў ледзь не з усяго свету. Гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі, што вы робіце, і ну, поспехаў на будучыню. Это самае галоўнае трэба было сказаць. Вось, у мяне ёсць адно такое пытанне, ну, такое істотнае. Я ведаю, што Тутака спрабуе неяк адбудавацца ад басовішча, то бок неяк падкрэсліць сваю адрознасць, і яна ўжо, па-моему, гэта сцвердзіла. Але ўсё-такі трошку сумна, што ну вот я, на жаль, не была ў мінулым годзе, не змагла, здавала іспыты, але была па-за мінулым, і вось у гэтым ўжо нават няма нейкіх згадак вот там пра басовішча папярэдняе. Але вельмі было цікавая была сустрэча з Ілонай Карпюк, якая згадвала басовішча. І вось мяне такая прапанова, можа быць, на будучыню. Шмат хто з тых, хто тут ужо прысутнічае, ўжо проста не ведае, што гэта такое было і чаму вот гэтае месца настолькі важнае, так? І, можа быць, зрабіць нейкі, не знаю, какой-то інтэрактыўны музейны праект, скажем так, не проста стэнд, а можа быць нейкі экран з нейкімі ўрыўкамі басовішча, штосьці такое, каб нагадаць маладому пакаленню, што тут было раней. Гэта вось такая, ну, пытанне прапанова. No słuchajcie, тут i перед басовішча нешта адбыло раней. Może вось гэта я ўжо не проста ведаю. в ogóle варта заставіць гісторыкам па шчырасці, каб займаліся гісторыяй. І калі вы хочаце скласці такі праект, які, напрыклад, адзначыць басовішча, які тут было, рабіце. A tak, jak сказать szczera i больше, że tak серьезно, без żartów, my zawsze кажем, że tak, tu było basowiszcza, ale jak tylko nie rozumieją sumy. Ja młodości wam nie wiernu. Basowiszcza było i jego już prosto nie ma. Jest coś następne. I wiadomo prosto, że i paśla tu taki. Wielmi machczyma, że to będzie coś następne. Tu taka nie będzie wieczna. Tylko Białoruś żyje wieczna. Będzie nieszta następne i będzie następne i następne. Świat zmieniaється, i to normalne.
I будуть pisać i piszуть kniżki про басовища, дай Бог napiszуть kniżkę i про nas. I może nawet zrobić wystawkę interaktywną. То бок такая ідэя зрабіць тут нейкі напамін все-таки пра басовішча для новых беларусаў, ну, новых там маладых беларусаў не цікавыя тутацы. У кожным звароце ze sceny усе кажуць, тут 35 гадоў. Гэта ўспамін заўсёды ёсць. Я не разумею гэтага, чаму вы кажаце, што ніхто ўсе забылі пра басовішча. Мы пастаянна кажам, так, тут было басовішча. Мы адчуваем сябе як спадкаемцы басовішча. Так, мы надалей хочам, каб тут у гэтым месцы, у гарадку, на гэтай чароўнай паляне далей проста квітло беларускае жыццё. Мы не адмаўляемся ад гэтага і пра гэта размаўляем. Канешне, мы хочам, каб фестываль тут быў іншы, чым фестываль басовішча. Так, мы гэта хочам. Ну, ён і ёсць. Мы бачым іншыя мэты гэтага фестывалю. І я крыху не разумею па шчырасці пытання проста. Ну, добра, зразумела, хаця не вельмі. І другое, ну, чыста там больш тэхнічнае, вось, ну, пытанне, конечно, з транспартам, таму што я, напрыклад, асабіста не магу па пэўных медычных прычынах ночыць у намёце. Я ездзіла ў Беласток да сваіх сяброў, і пытанне даезду кожны дзень з Беластоку вельмі істотнае. А вось тут апошні дзень увогуле адменены грамадскі транспарт. Вось, ці плануецца хаця б неяк спрабаваць вырашаць, ці, напрыклад, пачатак прымеркоўваць да прыходу транспарта. Ну, не знаю, вот ёсць такія вось больш, ну, такое тэхнічнае пытанне, як бы, але оно вельмі важнае шмат для каго. Дзякую за пытанне. Па-першае, ёсць грамадскі транспарт, ходзяць аўтобусы, ходзяць цягнікі. І всю інфармацыю кожны год мы посцім в нашых сетках, ствараем прям асобныя факі, карысную інфармацыю, дзе нават робім скрыны, не скрыны, таблічкі рабілі з гадзінамі, з днямі прыбыцця, адбыцця. То бок, мне падаецца так асабіста, што кожны чалавек дарослы і можа даехаць да месца, да якога яму патрэбна. Ён можа скантактавацца з людзьмі, якія таксама едуць да нас. У нас ёсць групкі, удзельнікі тутака в телеграм-канале. Там таксама можна пісаць і можна як-то кааперироваться. У мінулым годзе, калі вы былі ці не былі, ці ведаеце, ці не ведаеце, не ведаю, але у нас быў цягнік. Дадатковы цягнік удалося дапрасіцца ў маршалкаўскай управе, за што мы дзякавалі. У гэтым годзе, на жаль, быў па гэтай тэме адбой. Так, як Каця кажа, ёсць гэта ўсё арганізаваць. Я б хацеў бы, бо мне класна было б гэта праверыць, можаце даць мне прыклад, дзе фестываль забяспечвае транспорт удзельнікаў ад гораду, з якога яны прыдумаюць, да месца фесту. Я б з задавальненнем бы тады, не ведаю, скантактаваўся з такім фестывалем і параіўся, як яны гэта робяць. До речі, а гутаркі з Беластоцкім музычним клубом не було наконт того, каб, може бути, яны там бастури ніякі організовували? Бастури ніякі, так, менавіта з Беластока. Тому що яны вже настільки активно до вас долучились, настільки вже амаль що з'являються часткою. Трэба таксама штосьці удзельнікам заставіць, каб аднак самаарганізаваліся. Дякую вялікі. Гаспадарства, можете долучацца, ёсць яшчэ рукі. Рук няма. Але яны могуць з'явіцца ў любы... Ёсць рука. У любы момант, вось гэты момант. Акурат надышоў, калі ласка. Доброго дня, моє ім'я Антон, газета «Україна молода», Київ. Хотів запитати, як ви справляєтеся зі стресом при підготовці до фестивалю і наскільки важливе ментальне здоров'я для кожного з вас? Дякую. Ходим до психолога, медитируем. Nawet mieli my супольную терапію, так само у команді? Так, мели супольную терапію, так.
што мы робім яшчэ. А што ўяўляла сабой вось гэтая супольная тэрапія, гэта як? Як гэта было, я ўжо не памятаю. Просто мелі Мы сустракаліся з рэальнай тэрапеўткай, якая нас выслухоўвала, давала нам хатнія нас заданні. як каманду Так, разам там. Так, гэта вот цалкам наша каманда фундацыі Тутака, і мы абмяркоўвалі, мы выгаворвалі. Гэта як звычайная тэт-а-тэт, толькі ўжо была групавая. І Як трэба тэрапія сказаць, брака крыху мова. сямейная тэрапія. І трэба сказаць, што гэта рэальна працавала, камунікацыя наладзілася, таму што мы, не магу сказаць, што 24/7, но даволі шмат часу праводзім разам. У нейкі момант камунікацыя зноў згубілася, цяпер зноў з'яўляецца, таму гэта як у сям'і. Сваркі здараюцца, але і мірымся, абнімаемся і вернемся ў тэрапію. Што мы яшчэ робім? Ну, я як бы спрабую всех навучыць разгранічваць жыццё сваё асабістае і ўсё ж такі працу, каб захаваць штосьці для сябе. Таму а 5-й, а 6-й як бы хто можа, тот сыходзіць з працы. Ну вось. А я просто пачынаю не веду. Штосьці там прыбіраць, і рабіць ўсё, што камандзе выдаецца зусім непатрэбнае, але мне гэта разгружае маю галаву. Дарэчы, наколькі часта і ці адчуваеце вы калі-небудзь, калі ловіце сябе на думцы, стаміліся, все, не можам, гарэна ўсё гарам, не будзем больш рабіць тутаку. Кожны раз пасля таго, як пачынаецца праца над фестывалем і скончваецца праца, але праходзіць некалькі месяцаў і мы адпачываем, мы зноў вяртаемся. Як казаў Павел, мы ўжо пачалі працаваць на 26-й, хоць вельмі хочацца, як кажуць, сарай, гары і хата, але падаецца справа слушная і трэба яе працягваць. Каманда змяняецца, каманда пастаянна мадыфіцыруецца, хтосьці далучаецца, хтосьці сыходзіць, і гэта абсалютна нармальна, як і, напрыклад, з тымі жа валантэрамі, таму што у нас у гэтым годзе да нас далучыліся валантэры, якія былі летась, гэта вельмі крута, але і прыйшло і шмат новых, і не факт, што яны далучацца, напрыклад, у наступным годзе. Гэта ўсё жыццёвае. Запрашаем усё яшчэ да размовы, калі што, то рукі вашыя таксама хацелася б бачыць. Але за гэтыя 5 год, скажыце, калі ласка, ці ў вас склаліся нейкія традыцыі, я не ведаю, там, да прыкладу, з музыкантамі абдамацца перад сцэнай, альбо усім разам пасля завяршэння піць гарбату і дзяліцца, а вось ты зрабіў гэта і гэта, а вось мы зрабілі, ну, карацей, штосьці такога кшталту, пра традыцыі. Ну так, мне падаецца, што ў гэтым плане мы даволі нармальныя. Просто як уже ідзе там апошні канцэрт, мы рэальна сустракаемся на бэкстейджы, п'ем вялікі кубак гарбаты, і ён настолькі вялікі, што просто мы заўсёды берам лавачку. На бэкстейджы зараз ёсць дарога, якая побач з полем. Мы седзім, там цудоўна карціна на прыгожае поле, ну просто ландшафт вельмі класны, і мы там сядзім да раніцы, смеёмся, успамінаем, рэдаем, плачам, і так да раніцы самай. І таксама глядзім, як туман паддымаецца самай раніцы, і сонца выходзіць. І мы разумеем, што зараз ўсё трэба прыбіраць. У вас, дарэчы, пытанне было такое у анонсе менавіта да гэтай панэлі. Хто мы? Грантасосы, агенты рэжыму, марыянеткі Святланы Ціхановскай ці блажэнныя энтузіасты? Як вы сябе самі прылічаеце, да якой катэгорыі? Вы самі напісалі гэтае пытанне. Бо такія рэчы бы чулі проста. Гэта пытанне, якія мы не прыдумалі. Гэта проста пытанне з каментараў. Пытанне з, можна сказаць, з фідбэка, які мы часам чуем. Хацелі проста мець такую нагоду паглядзець чалавеку, які задае такі пытанні, вочы, каб зразумець, хто ён. Мне падаецца, што мы проста людзі, якім цікава культура, цікава таксама развіццё беларускага грамадства, ці ввогуле грамадства.
my хочем, каб людзі кайфанулі, але адначасова таксама мы хочам дакласці нашу цэгліну у такія доўгае хутчэй за ўсё пакаленёвае нават стваранне сучаснага грамадства. Я хочу, мне просто літаральна цяпер успомнілася гісторыя, як год таму, мне падаецца, яна добра нас нас паказвае, адлюстроўвае. Год таму Катя прыйшла і сказала: мне прысніўся сон. Прысніўся сон, што праз 30 год мы апынуліся на гэтай паляне, а мы ўжо не арганізатары тутаку арганізоўвае хтосьці іншы. Як з басамі, пастаянна змяняюцца арганізатары. Гэта жыццё. І вось у Каці во сне, наколькі я памятаю, ты можаш, калі што, мяне не памятаеш гэты сон, а мне запомнілася надоўга, што мы прыйшлі і ходзім з табой па гэтай паляне і кажам: а вось тут вось дрэнна робіце, а вось мы, а вот тада мы рабілі так. І у гэтым сне у Каці вось гэты будынак выглядаў супер фантасмагарычна, там было ўсё электранічна, што можна было ціснуць на кнопачку і прыязджаюць 10 сталоў для намёта ведака, і робацік пад'язджае і падвозіць гэта ўсё туды, куды трэба. І мы пасля гэтага сталі... я так хачу. Вельмі хочам, так. І мы сталі проста на гэтую тэму так разважаць, жартаваць. І слухайце, ну мы дагэтуль не спыняемся марыць, а можа будынак будзе? Я думаю, што будзе. Дарэчы, ці ёсць у вас у планах пашыраць крышачку аўдыторыю і выходзіць за межы беларускай? Таму што, окей, у вас ёсць супраца з Нічі Сасвада, у гэтым годзе выступаюць Максім і Олічка, але... Тэрас Берек. Ну, надалей беларуская тэма. Ну так. Але? Аўдыторыя, ці плануеце вы прыцягваць яшчэ і больш палякаў? Можна я, выбачай, Павел, я ўсё пра музычную тэму. Вось, Марына, вы ўсё гнеце гэтую музычную тэму. Фестываль Тутака — гэта не толькі пра музыку, камон. Вы можете Гэта прыехаць... не музычны фестываль. Так, вы можете прыехаць з раніцы, патусіць з дзецьмі, схадзіць на класныя, не ведаю, на палітычную акцыю, на кіно паглядзець яшчэ штосьці. А вас не цікавіць выступ музычны, верніцеся ў Беласток грамадскім транспартам, ці скіньцеся і можна праехаць на таксоўцы, ці напісаць у групу і вярнуцца, гэта я ўжо да транспарту. Вяртаюся, гэта не музычны фэст, і таму у нас, падаецца, у гэтым годзе таксама было некалькі актыўнасцяў, які праводзілі не беларусы, альбо беларусы, якія нарадзіліся тут і размаўляюць выключна па-польску. То бок мы ідзем у гэтым накірунку, проста трэба, каб і той накірунак шоў у наш бок. Так, але незалежна ад таго, чи ми кажемо про музичний чи там не музичний бок, безумовно, ми хочемо поширати аудиторію, хочемо, каб долучалися до нас поляки, але видите, при першej tutacy w ogóle miał taką umarł i bezumowno geta gdzieś pomagają się zrobić. Ja bym chciał, aby na ten festiwal, gdzie gospodarom zjawiają się Białorusy, przyjechali i Polaki, i Ukraińcy, i Litowisy, i usie ostatnie, jakim w ogóle ciekawa nasza kultura, i my kap тут mogli supolna tak samo porozważać про to, co nas zluczaje. A co nas roznić, ale u tej roznicy, koniecznie baczyć prosta kosztowność. I bezumowno będziemy tak robić, bo wiecie, klasne, że my mamy takiego teraz miejsca swojej siły i takie raz u gод sustrzec razem supolna, ale kiedy chcemy, aby nasza sprawa była bardziej zrozumiała ostatnim, trzeba prosto ich zaprosić na herbatę. Herbata вирішає докладно. Фідбеки, господарство? Окей, тоді розповідайте, коли ласка, саме натхняльні моменти на фесті Тутака. Пожадане гэтага года, але ўсё ж таки ось момент, коли ви вирішили посміхнутися, щиро як було. No, to wolontariusze, to волонтеры. Czasem już takie momenty, że ty już tak zupełnie nie wiedziesz, co z czym i na woszta. I podchodzić волонтер i każe tobie, że вот, это я уже zrobił, czy mogę czymś ci to pomóc, i tak dalej. I ty tak siedzisz, Господи, tobie po pierwsze zachciało się przyjechać tu w ogóle i ty właśnie pochlopocił się tak samo pro mnie, tak samo. To mnie zawsze urażaje. My się nie skacie chyba już mieli takie dwa momenty, że to nam może tak, może ślązy podejszli.
Для мяне самае натхняльнае гэта калі пасля дня пасля кожнага дня я бачу у сябе ў телегі просто неверагодную колькасць паведамленняў ад людзей, якія стваралі гэты фэст разам з намі, які ўдзельнічалі ў актыўнасцях з падзякамі, з тым, як все было класна, што мы такія класныя малайцы. Это першая рэч. І другая рэч это тое, што я ведаю дакладна, што на гэтым фестывалі сустракаюцца людзі, становяцца сям'ёй, і гэта вельмі класна. І для такіх людзей тутака гэта пачатак чагосьці новага і чагосьці вельмі класнага. Натхняльнае, так? Для мяне было натхняльна, як штогадзіну Павел прамаўляў, колькі куплена квіткоў на кемпінг. Гэта натхняла настолькі, што даводзіла да стрэсу, дзе мы ўсіх змесцім. Але мы знаходзімся ў лесе, не хвалюйцеся, знойдзем. Поля тут шмат, і вось менавіта гэта натхняе, што людзі, не гледзячы ні на што, цяпер можна сказаць, цяпер можна. Не гледзячы на дождж, таму што ў нас слова на гэту літару, ладно, дождж, уже магу сказаць, дождж, я выгаворваюся за ўсю падрыхтоўку, дождж. Не гледзячы на дождж, вы прыехалі, гэта вельмі натхняе, правда, гэта круто, таму што фестываль ствараюць... Гэта азначае, што проста вы тут прыехалі не проста так, бо на дворе класна з'езджу, так? Вы тут прыехалі адмыслова, і дождж вам не перашкодзіў. Ну, гэта самае лепшае, можна сказаць, не веду, падзяка ў наш бок. Так, і вось хуткая гісторыя на сёння ад мяне. Мы сустрэлі аднаго чалавека, які прылецеў самастойна з Амерыкі сюды, адзін. Ён даведаўся з Чикаго. З Чикаго. Ён даведаўся пра наш фестываль. Ён літаральна за 1 год вывучыў беларускую мову, і я скажу, што на беларускай мове ён размаўляе лепш, чым некаторыя беларусы з Беларусі. Гэта, канешне, гонар і падзяка яму, но калі мы сустрэлі яго, у яго так гарэлі вочы, і вось гэта натхняе. Вашыя вочы, вашыя словы, валантэры, якія стомленыя, вяртаюцца і кажуць, мы так стаміліся, а што будзе заўтра, а пазней увечары вочы такія ж самыя, ну давайте, выжылі, давайте паглядзім, што будзе заўтра. Натхняюць, мяне, напрыклад, яшчэ натхняе вось гэта каманда, і шмат каго вы проста не бачыце. Гэта праўда, чалавечы ресурс ужо? Я ведаю, як скончыць. Дождж. Як, дарэчы, у вас стасункі з восамі? У гэтым годзе проста неверагодная колькасць воз была. Чаго? Воз. Ну, слухайце, я в ogóle не звяртаю на іх увагу. Ну, слухайце, яны не кусаюць. Просто, гэта прырода, гэта лес. Ну, што вы хочаце? Усё нармальна. Так, кліщі таксама былі. Так, выбачайце. Але гэта лес. Хіба што ты пытаешся, ці мы, як арганізатары, павінны ўсе восы перасяліць у іншы пункт? Ці не думалі вы пра тое, каб спрэі Іх прапаноўваць? транспартам і грамадскім адправіць у Беласток на час фэста. Таксама нядрэнны варыянт. Дарэчы, яшчэ адна натхняльная гісторыя пра сустрэчы. Антон Сідоротін, беластocкі музычны клуб, распавядаў пра тое, як ён на мінулай падзеі год таму згубіў свой мабільны тэлефон дзесьці каля сцэны. І ў нейкі момант, калі ён патэліў, яму адказаў мужчына, яны дамовіліся сустрэцца каля сцэны. Ён прыходзіць, і ён бачыць там свайго аднакласніка, з якім яны не бачыліся, там 25 і колькі там гадоў. Ну, карацей, не будзем называць узрост Антона, мы сёння не пра гэта. Пытанні яшчэ ёсць, пытанні, фідбэкі, думкі, меркаванні, што спадабалася, чаго хочацца. Што не спадабалася таксама? Вітаю. Ці можна зрабіць, каб фэст дліўся тыдзень? Такая ёсць мэта. Будзе тыдзень. А дзецюкі гатовыя выступаць кожны дзень? Не, мы не гатовыя, каб яны кожны дзень выступалі. Мы гэтага не пацягнем псіхічна. Якія, дарэчы, ўраджанні ад учорашняга выступу?
Супер. Мы насамрэч я зараз хочу выступіць не як удзельнік дзецюкоў, просто як асоба, якая з чацвярга тут з вами у тых самых намётах, просто падзякаваць. Фэст быў супер і вялікі вам шчыры дзякуй. Дякую. Я в ogóle вдячний таким артистам, які ось цяпер яму не трэба тут быць, так? Ён ад свае адыграў, мог валіць, а ён і прыехаў у чацвер і сядзіць дагэтуль з намі. І мне таксама пад уражаннем тут ёсць некалькі такіх артыстаў, які зусім у гэтым годзе не выступаюць, а проста прыехалі пачыліць. Такіх артыстаў я маю ў пашане. Падаецца, яшчэ гэта і пра тое, што у вас гарбатка смачная. Падаецца. Окей, фэст завяршаецца досыць хутка ўжо, але што далей у вас у планах? Я разумею, што гэта і разбор пляцоўкі, і гэтак далей. Вось пра гэты кавалак працы распавядзіце, калі ласка, стомленымі вачыма. Ну, слухайце, каб вы разумелі, падрыхтоўка гэтай працоўкі цягнулася 2 месяцы. Такая уже, я не кажу пра там абмеркаваннях і так далей, я кажу уже чыста тэхнічна-фізычна. Разборка гэта будзе прынамсі 2 тыдні. А да ўсяго там ладу складу мы будзем дахадзіць недзе, ну, месяц-паўтара. Каб разумець, што уже рэальна ўсё мы звезлі, аддалі і гэтак далей. Жыве вечна. А не, тут така не жыве вечна, толькі Беларусь жыве вечна. І гэта, ну, будзе цягнуцца, а адначасова будзе цягнуцца падрыхтоўка до наступнага фэсту, бо праз раз, 2, 3 месяцы у нас блямба бардоўска восень. Якой будзе ў гэтым годзе 30 гадоў. Што ратуеце? На бардоўскую. Рыхтуем, хочам вернуцца у пачаткі бардоўскай і хочам яе зрабіць выключна ў Бельску. 3 дні ў Бельску. Таксама, ну, вось, праз гэта ўсе нашы падзеі дзесьці ідзе вось наш такі стыль, што крамя там выступу музыкаў, мы хочам дыскутаваць, абмеркоўваць, рабіць панелі, рабіць падзеі, запрасіць Франка, каб штосьці таксама сказаў, і ловіць прыгожыя беларускія словы. Яшчэ спадарства, пытанні, каментары, фідбэкі? Ці застанецца тут такая бясплатная? Хутчэй за ўсё не. Толькі мы што сказалі дзесьці гэта спачатку нашай сустрэчы. Мне падаецца, што... Значыць так, не падаецца, я проста ведаю, што мы далей без вашай дапамогі не пацягнем. Фестываль настолькі складаны, што патрэбна ваша дапамога, і я думаю, што гэта самы такі і для вас лёгкі варыянт. А яшчэ таму, што нам просто надоело ў соцсетках адказваць, колькі каштуе квіток, уваход на фестываль. Ну, раз вы пытаецеся, значыцца, ёсць попыт на гэта, праўда? Ну, значыцца, штосьці будзе. Можа быць, у фармаце фідбэку. Па-першае, віншаванне з тым, што ў фестывалю сфармавалася ідэнтычнасць. Яна абсалютна унікальная. Гэта дакладна ўжо не пасовішча, гэта не падобна на варушнякі, это не падобна ні на што калі-небудзь было ў Беларусі. І гэта не ў Беларусі, але тут фармуецца Беларусь. І за гэта вялізна дзякую, тое, што вам удалося намацаць. І сапраўды тут прыязджаюць людзі, якія не прыязджалі на іншыя фестывалі. І можна пабачыць старых знаёмых, яны там сядзяць у намётах, іх можна было ўжо 30 год таму там жа пабачыць гэтых намётаў. Але 90% это тыя людзі, якіх вы прыцягнулі да беларушчыны. І я сёння сустрэў шмат людзей, якія, дзякуючы тут альбо загаварылі па-беларуску, альбо даведаліся беларускія новыя музычныя гурты, альбо пазнаёміліся з дзейнасцю дэмакратычных сілаў, альбо даведаліся нешта па юрыдычным, альбо тэрапіі, альбо па мастацтве, альбо па могілках. І гэта фантастычная знаходка. Так што вялікае віншаванне. ВОСы таксама я заўважыў, гэта новая штука, добры эксперымент, паглядзім, ці варта яе захоўваць на наступныя гады. Але сапраўды ВОСы не кусаюцца, таму добрая праца была зробленая, Павел, віншую. Мы маем проста дамову падпісану з імі, што окей, вы застанецеся, але... Так што з ВОСамі гуд. Я думаю, што першае, вы можете разлічваць на любую дапамогу, упэўненая ад грамадзянскай супольнасці Беларусі, ініцыятываў Польшчы, Літвы, дэмакратычных сілаў. Усё, што трэба, кажыце, і ўсё, што вы будзеце ініцыяваць, мы будзем падтрымліваць. Я вам проста абяцаю, гарантую, таму што я ў вялікім захапленні.
Другое, не здавайцеся, не спыняйцеся, не расчароўвайцеся ні ў якім разе і не выгарайце. Я іх проста хочу пажадаць вось усёй камандзе шмат сілаў, энергіі працягваць. І перадайце ўсёй камандзе вялікае дзякуй, таму што я ведаю, што многія людзі укладваюцца, магчыма, яны не чуюць слова ўдзячнасці, але вы проста перадайце ўсёй камандзе і валанцёрам, і тым, хто далучаўся, і польскаму боку вялікую ўдзячнасць ад усіх беларусаў, таму што цяжка бывае ацаніць вось гэтую шаленую працу, якая была зроблена, але тыя людзі, якія прыйшлі тут, яны гэта ведаюць і адчуваюць. Так што вялізна дзякуй, віншаванне, давайце працягваць тутака і жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй, Франак. Я наконец хочу сказать просто дякую за то, что вы, что маете серце до того и за то, что вам хочется. Bo думаю, что кажу не за siebie, только и за всех. Это вельми важно. Дзякуй вялікі, і каб вам было зразумела, гэта кажа дзяўчына, якая арганізавала басовішча. Мы шмат казалі пра тое, што у вас неверагодная колькасць працы, але ці стала для вас за гэтыя 5 год нейкае новае адкрыццё, магчыма, нейкая актыўнасць, магчыма, нейкі, прыпрашам, але гурт, магчыма, яшчэ што-небудзь, чалавек нейкі. Чалавек, да. Гэта заўсёды чалавек, і буду паўтарацца, але буду паўтарацца ўсё да хіба канца свайго жыцця. Гэта каманда, якая расце ў сілу, і гэта супольнасць, якая ствараецца на фэсце. Мы рэальна ўжо супольнасць, мы рэальна тут ужо ў сям'і. А самы натхняльны валанцёр, да прыкладу? Не змагу так сказаць, што вось гэты самы натхняльны. Гэта проста ёсць так, што кожны мае такі дзесьці момант. Я пра кожнага чалавека могу распавесці проста не ведаю шмат момантаў, у якіх ён мне ўразіў. Мне падаецца, што у нас проста як-то так сталася, што калі да нас далучаюцца людзі, якія на нашым вайбе, это моднае слово Чахоўскага, то яны застаюцца. І яны, вось, напрыклад, Руслан, это просто наш герой. Пушка-бомба. І іншыя людзі, якія застаюцца з намі, які на нашай проста хвалі, і яны таксама кожны раз натхняюць, што яны кожны год разумеюць, куды яны едуць. У яке пекла, на што яны пагадзіліся. Як Крысціна, напрыклад. Разумеюць, што будзе пасля, але ўсё роўна з намі працягваюць і кайфуюць, спрабуюць кайфаваць разам. Слухайте, такі белы шум у галаве. А не каша? І нават не каша. Таму што, камон, а як выбраць? Столькі актыўнасці. Вось мы з Кацей далучыліся да арганізацыі фонду, арганізацыі фэсту ў 23-м годзе, то бок гэта наш 3-й фэст. Да гэтага рабіў Павал там можна сказаць выключна адзін, так, безумоўна, дапамагалі. Былі людзі дапамагалі, канечне, але безумоўна. Но вось такая каманда ўжо такая больш складзеная, яна в 3-й год працуе, і актыўнасці, і музыкі, і спікеры, якія прыязджаюць, і людзі, якія прыязджаюць, і валантэры. А як выбраць? А я не хочу выбіраць. Я не хочу, канешне, каб мяне лішалі выбары, но я, магчыма, проста выберу ўсё. Фармат нон-стоп. Спадарства, апошняя магчымасць задаць пытанне, ці, можа быць, хтосьці яшчэ не выказаў усё тое, што на душы кіпіць, бурліць? Окей, тады я папрашу кожнага літаральна па 3 словы, якія апісваюць тутака найбольш. Калі спіш па некалькі гадзін у дзень, мозг працуе трошкі інакш. Гэта лічыцца за 3 слова? Дзякуй усім велізарны.
Кайф, туман, лес. Дождь, дождь, дождь. І дякую велике. Дякую вам великі. Спадарства, дзякуй вялікі ўсім, хто сёння далучыўся, хто знайшоў час жадання натхнення дайсці да гэтай панелі. Дзякуй вялікі, безумоўна, канешне вам, таму што мы ўяўляем, якая праца стаіць за ўсім гэтым, але Не за тое, што- уяўляеце сябе. Не уяўляеце сябе. мацнейце. Окей, мы згодныя не на тыдзень тутакі, але ўсё ж такі абавязкова сустрэнемся ў наступным годзе. Але і сёння таксама не разыходзімся, тому што як мінімум працягваюць сваю працу і пляцоўкі, і музычная сцэна. Дзякуй вялікі, Настася, Кацярына, Павел. І Марина, табе дзякуй таксама.